У нас у гостях сегодня представники шелтера з города Вроцлав-Сіті, Максим Селюк і Ольга Павлова, былые палітвязні. Мы хочам сёння паразмаўляць, Ольга і Максим, аб тым, з якімі цяжкасцямі сустракаюцца людзі, якія прыязджаюць у Польшу з Беларусі, былые палітвязні. Вось, что такое конкретно ваша установа, ваш шелтер. Давайте начнем с того, что что это за фундация и за чий кошт яна існуе? Базовая организация это BuyHelp, якая аплачвае аренду шелтера, і таксама камунальныя паслугі. Яе кіраўнік Алексей Лявончык. І такія шэлтары яны знаходзяцца і ў іншых гарадах Польшчы. Таксама ёсць у Тбілісі, так, у Грузіі, у Вільні, і яшчэ плануецца адкрыццё такога шэлтара у іншых гарадах, дзе вельмі вялікі спрос, запыт ад палітвязняў, то бок першыя гарады, куды людзі выязджаюць ужо з Беларусі. Таксама ёсць некалькі шэлтараў у Варшаве і ў Гданьску, і не так даўно яшчэ быў адзін адкрыт у Беластоке. І зараз мы знаходзімся ў шэлтары ва Вроцлаве, таксама які адчынены іх сямей і рэпрэсаваных беларусаў, дзе яны могуць знаходзіцца першы час, пакуль не атрымаюць там легалізацыю, не знайдуць працу. Ну, то бок такое бяспечнае месца, дзе можна жыць. Скажи, калі ласка, Максим, што рабіць чалавеку, который не з'яўляецца там нейкай медыйнай фігурай? Ну, ты разумееш, пра што я маю на ўвазе. І што яму рабіць? Вось ён прыехаў у Польшу, і ён просто не ведае, пераплыў Буг, напрыклад. Што яму рабіць? Першыя крокі. Ну, для того, чтобы трапіць у шэлтер, или... Ну, вядома, каб атрымаць нейкую падтрымку, спарце, да, што яму рабіць? Вось прикинь, чалавек прыязджает з Беларусі, збег ад Лукаша, вось, напрыклад, як я. Ладно, у меня былі знаёмыя, яны за мяне парупіліся, так? А што вось рабіць, калі няма знаёмых? Вось чалавек просто бяжыць з чемоданом, з брытвай, з адзекалонам, все, нічога няма ў яго. Ну, вообще, идеально. Ну, тут в зависимости от того, как он едет. То есть, есть ли у него уже виза там какая-то, если есть гуманитарная виза. То есть, это все разные истории. Но для того, чтобы трапить у шелтер, вообще желательно выйти на меня либо на Олю, либо на BuySol, либо на BuyHelp, либо Баб Доволи через проект «Земля». То есть, и в любом случае они попадут в один из шелтеров. Атрымоўваецца, што калі BuySol займаецца эвакуацыяй, так, то гэта, у прынцыпе, па змоўшкам праблема вырашана, так, таму што BuySol будзе накіроўваць либо там на Вроцлаў, либо на Варшаву, либо там на нейкі іншы шэлтер, якім ён, як бы, ну, які ёсць у яго фундацыі, так? Совершенно верно, да. То есть мы работаем все вместе сообща. То есть нет такого, что... Ну, то есть мы между собой коммуницируем постоянно. То бок, інфармацыя для тых, хто з'язджае з Беларусі праз эвакуацыю пры дапамозе BuySol. Вось майце на ўвазе, што ёсць шэлтары, і ёсць людзі, якія вамі займуцца. Ну, а цяпер давайте больш падрабязней. У Тэлеграме ёсць боты і BuyHelp, і BuySol. То бок, па-першае, вы папросту можаце ў Тэлеграме увесці ў пошук BuyHelp ці BuySol, знайсці там бот, апісаць сваю сітуацыю, хто вы, што вы, і з вамі папросту потым злучацца людзі, якія акажуць дапамогу ў эвакуацыі, калі патрэбна у візавай падтрымцы, і потым ужо калі чалавек пераходзіць мяжу і знаходзіцца у бяспечных такіх умовах, то зразумела, што шукаюць, у якім шэлтары на сённяшні дзень ёсць месцы, і потым перанакіроўваюць людзей. Ну, канешне, будзе запыт і па іх жаданням, і таксама па вольным месцам, бо насамрэч, ну, так адбываецца, што, ну,
ты ніколі не ведаеш, сёння нікога няма, а заўтра да цябе прыехала там 5-6 чалавек. І каардынацыя ідзе паміж усімі шэлтэрамі аднамаментна. Ну, у вас шэлтер, я глядзеў на сайце, на 10 чалавек ён можа адначасова прымаць, ці я памыляюся? Ну, это зависит от того, то есть это семья или один политзаключенный. То есть если, короче, 10 человек это политзаключенные с семьями, либо репрессированные семьями. Ну, то есть те, которые могут жить в одной комнате там по несколько человек. Для палізняволеных выдзяляецца асобны пакой, бо людзі пасля адсідкі ім патрэбна свая ўласная тэрыторыя, бо калі ты знаходзішся некалькі гадоў у камеры ці ў пакоі, дзе знаходзяцца з табой таксама 30 чалавек, то, канешне, яно псіхалагічна вельмі чалавек атрымліваецца такі стомлены. І для палізняволеных яно прадугледжана, каб чалавек пражываў у асобным пакоі і ніхто не парушаў яго спакой. Калі мы кажам пра сям'ю, то, дзякуючы таксама суполцы і беларусам Уроцлава былі закуплены і двухпавярховыя ложкі, так, бо, напрыклад, калі едзе сям'я, там муж, жонка і двое дзяцей, то мы можам перасунуць гэтыя ложкі ў адзін пакой ці разбіць на 2 асобных пакоя. І тут ужо атрымліваецца, што у нас не адзін чалавек, так, а 4 чалавекі. І па ўласным жаданні яны могуць жыць як у адным пакоі, так, і на некалькі пакояў іх таксама разбіваць. То бок тут такая сітуацыя больш залежыць ад псіхалагічнага стану людзей, якія прыязджаюць. А то ўзроста дзяцей, бо, напрыклад, калі дзеці малыя, то зразумела, што бацькі жадаюць, каб яны жылі ў адным пакоі. Калі дзеці дарослыя, то гэта можа быць уже іншы пакой. Ну, карацей, у вас таксама двухпавярховыя ложкі, да, ёсць, да? Як на зоне для палітычных другі паверх, да? Я жартую. Вы ж былі на хіміі, а ў зоне, вось Максім ведае, што на другім паверхе спяць заўсёды жоўтабірачнікі, якіх рэжым Лукашэнкі вызначае як главных ворагаў, яны спяць. І ўсё роўна колькі ему гадоў, хоць 100, дзед будзе залазіць на другі паверх. На самом деле Оля имела в виду, что у нас есть и двухъярусные кровати, и одноместные. То есть у нас сейчас стоит еще в сборе 3 одноместные кровати, есть 3 двухъярусные, то есть все в зависимости от состава, который приезжает сюда. То есть на самом деле не было еще там 2 одинаковых случаев. То есть у нас уже есть выпускники из шелтера, и, уже какой-то опыт мы наработали, но 2 одинаковых случаев не было. То есть постоянно что-то приходится выдумывать, химичить, какие-то перестановки постоянно. И постоянно под кого-то что-то еще докупается. Докупается как раз таки суполка Белорусов Рослав, они помогают активно с мебелью. Окей, такое питание. И в целом очень много хороших людей во Вроцлаве, которые также помогают только от себя, не как инициатива, а просто как физлица, как добрые люди. Теперь питание. І на контурмы я таксама была ў турме, не трэба. Я про зону мав пад увагай. І на Валадарцы адседзела, і там таксама двухпавярховыя ложкі заўсёды ёсць. І, то бок, я не разглядаю такую магчымасць, як перавод людзей у турму. Насамрэч, калі у цябе маленькія дзеці, аднаму, напрыклад, там 4 гады, другому... Ольга, я боюся, что мы вернуліся з-за стенкаў крышачку такими, пашкоджанымі, тому что, бачыце, у меня з юмором, как бы у нас так успрымаем неяк, да? Я же просто пожартаваў, а тут, бачыце, як вас зачапіў. Я просто ведаю, что вы былі і ў гэтым у карцеры 17 дзён, і я заўсёды узгадваю наших дзяўчат, якія сядзяць на Антошкіна, у меня просто слёзы наварашваюцца, бо я ведаю, што гэта такое, як гэта жудасна. Для мужчыны гэта жудасна, а для жанчыны гэта, трая ці 5.
Ладно, давайте не будем о грустном. Один вопросик у меня еще есть, ребят. Давай. Скажите, пожалуйста, вы помогаете только политзаключенным, либо белорусы, которые бежали там из страны, и вот они были активными участниками, допустим, 2020 года, у них нету там по счастливой случайности ни судимости, ничего, вы таким помогаете? Это первый вопрос. И второй вопрос, сейчас еще секунду зачитаю с чата. Это срочный вопрос. Ребята, помогите Вадиму Довнару, его везли утром в Польшу с территории Украины очень в плохом состоянии. Вот два вам вопросика. Глядзіце, у нас ёсць дамоўленасць з Алексеем Лявончыкам аб тым, што палітзняволеныя яны пражываюць працягам 2 месяцаў у шэлтары, і таксама мы падтрымліваем рэпрэсаваных беларусаў. У іх тэрмін пражывання 1 месяц, і адзінае, што ў любым выпадку мы будзем праводзіць верыфікацыю людзей, бо насамрэч ёсць такія сітуацыі, у нас пражываюць і палітзняволеныя, і рэпрэсаваныя, і гэта пытанне іх бяспецы, бо насамрэч могуць прыехаць і супрацоўнікі, якія будуць выглядаць як рэпрэсаваныя, і, канешне, мы супрацоўнічаем і з кіберпартызанамі, заўсёды ім дасылаем звесткі пра чалавека, каб спраўдзіць, што ён насамрэч рэпрэсаваны, ён патрабуе дапамогі, каб гэта не было небяспечна для тых, хто ўжо жыве на сённяшні дзень у шэлтары. То бок, разумееце, вось мы, напрыклад, мы можам весці стрым, паказаць пакой, як выглядае, паказаць, як выглядае памяшканне, але пры людзей, якія тут жывуць, мы не называем ні прозвішчаў, не паказваем іх твары, калі яны не жадаюць, бо шмат у каго засталіся яшчэ сваякі ў Беларусі, і гэта небяспечна і для іх, і для іх сваякоў. І для таго, каб чалавек трапіў, ён усё роўна будзе праходзіць верыфікацыю, бо гэта небяспечна можа быць для тых, хто ўжо на сённяшні дзень тут пражывае, і небяспечна для іх сваякоў, якія засталіся ў Беларусі. А так, рэпрэсаваныя таксама усіх бярэм. І наконт донара, так, калі ласка, хай чалавек вам накіруе кантакты дадзеныя, так, каб мы маглі з ім звязацца, зразумець, дзе чалавек зараз знаходзіцца, і запрасіць да нас таксама. Спасибо большое, хорошо. Вы яго можете прыняць зараз, так? Ну, при прохождении всех процедур, конечно. Ну, то есть есть обязательные процедуры, и в любом случае, ну, если это будет не этот шелтер, есть еще шелтеры. То есть мы, ну, всегда рассматриваем. В любом случае нужно обращаться. И еще, насколько я знаю, ну, по крайней мере, те, которые к нам обращались, ребята, еще ни один не остался без помощи, там, где-то там, ну, без крыши над головой. Поэтому в любом случае нужно обращаться. Белорусы в Беларуси, либо там в Украине, где еще белорусы могут быть, они должны знать, они должны быть уверены, что если им нужно сюда приехать, они бегут, то здесь им помогут. В любом случае там... Вы говорили, что у вас есть в Гданьске там тоже какой-то филиал, я так понял, шелтер. Был такой случай не так давно, я когда был еще в Вильнюсе, мне человек звонит, я в подъезде сижу, он с лагеря уехал, поехал в Гданьск и в подъезде, ну, ночевал. То бишь ему некуда было идти, то бишь, а вас никто не знает. Может, как-то надо эту информацию в массы запустить, что вот есть такая-то структура, которая помогает людям? Тут дело... Сейчас... Давайте я адкажу. Вось глядзіце, мы з Максімам вельмі актыўныя людзі, і мы распачалі такую інфармацыйную кампанію. Я з вами цалкам згодная, бо шэлтараў дастатковая колькасць, і мы заўсёды выходзім у эфіры. У нас і інтэрв'ю праводзяцца. Таксама зрабілі і адваротную сувязь, і валанцёраў набіраем. Ад бізнесаў запытваем, калі у беларускіх бізнесоўцаў, так, ёсць працоўныя месцы, ці, напрыклад, яны могуць прапанаваць стажыроўку, што таксама вельмі добра для чалавека, каб змяніць прафесію, так, прайсці перакваліфікацыю і ўладкавацца да сваіх жа на працу, ну, гэта ж шыкоўна, так. Мы таксама за стрымы, за тое, каб інфармацыя распаўсюджвалася. Зараз я ўжо займаюся запаўненнем сайта, і, калі ласка, ну,
Я б хацела, каб інфармацыя пашыралася. Вы можаце даваць мае дадзеныя, мой тэлеграм-аккаунт. Калі ў нас не будзе месца, то я заўсёды магу звярнуцца, запытаць, а дзе гэта месца есть для чалавека, так? І я толькі за распаўсюд інфармацыі, бо гэта вельмі цяжка. Я праходзіла такі этап, такі шлях, калі шэлтараў яшчэ не было, і ты прыязджаеш, і адзіныя, хто табе могуць дапамагчы, гэта беларусы, якія выехалі да цябе. І яны проста бяруць цябе там на месяц, на два, пакуль ты знойдзеш сабе сваё ўласнае, там пакой ці кватэру ці штосьці яшчэ, і гэта насамрэч гэта вельмі цяжка. За гэтага і была такая ініцыятыва створана ва Вроцлаве, бо тут вельмі шмат беларусаў, якія могуць дапамагчы і ў легалізацыі. І таксама ад бізнеса прыйшлі прапановы на код і працаўладкавання. Хтосьці можа дапамагчы аплаціць чалавеку каўцыю за кватэру, так? Хтосьці можа дапамагчы, вось, напрыклад, у нас дзяўчына ёсць, яна займаецца, робіць масажы. Яна запрашае ўсіх на релаксацыю да сябе, так, зрабіць масаж. Чаму не? Гэта ж цудоўна. І адным словам, я жадаю, каб гэта месца было месцам такога сплачэння беларусаў, такой салідарнасці. І я толькі зараз паўсюд за інфармацыю, каб усе ведалі, звярталіся. Калі няма месца ў нас, то я пастараюся знайсці месца ў іншым шэлтары. А скажыце, калі ласка, напрыклад, беларус прыехаў, у яго няма ввогуле грошай. То бок, вы кажаце, што ён можа у вас жыць месяц, так? Вообще программа «Шелтер», она подразумевает только проживание. Вот. Но в нашем шелтере у нас есть постоянная еда. Да, это и белорусы неравнодушные, и магазины «Бедрон» к нам предоставляют еду. И белорусы, которые работают в каких-то бизнесах, вот как пиццерия, допустим, нам каждый день, последние 2 дня не было, ладно, практически каждый день нам подгоняют свежий хлеб, свежеиспеченный хлеб вот из пиццерии, и крутой. Вот. Потом фундации различные польские, то есть мы коммуницируем и с польскими, и с украинскими фундациями, то есть мы обмениваемся, да, вот, они нам еду, мы им информацию какую-то или еще что-то, то есть это все на уровне личных отношений, плюс белорусы неравнодушные, вот, которые готовы там, да, покупать крупы, каву, сахар, вот. Поэтому, да, человек здесь и будет ему что есть, и мы с собой еще нагрузим, и все. Такого, каб людзям не было што есць, у гэтым шэлтары такой праблемы няма. Нават людзі, якія ўжо выйшлі і пайшлі ў ўласнае жыццё, мы таксама запрашаем, каб, бо усе разумеюць, як цяжка першы час жыць, пакуль ты заробіш гэтыя сродкі. І мы заўсёды запрашаем людзей, якія ўжо тут прайшлі свой тэрмін, каб яны вярталіся, калі штосьці ёсць прадуктаў. Максім заўсёды піша ў чат, што там дзяўчаты, хлопцы, калі ласка, прыязджайце, бярыце. І людзі звяртаюцца, прыязджаюць і бяруць гэтыя прадукты. То бок у нас такая салідарнасць. Салідарнасць, яна працуе. Вы толькі што згадалі валантэраў з Італіі. Вы з Вольгай, вы валантэры, либо вы на зарплате? Я как администратор, Оля как координатор, я могу говорить за себя, у меня зарплата, я получаю зарплату от BuyHelp именно за администрирование. Я пакуль нічога не атрымліваю. Ёсць людзі, якія гатовы даць і стажыроўку, і абучыць працаваць на станках, так, і потым людзям будзе проста прасцей працаўладкавацца, бо напрыклад, я па адукацыі лекар, так, і для таго, каб я тут працаўладкавалася, мне патрэбна праходзіць настрафікацыю. А калі хтосьці можа дапамагчы даць перакваліфікацыю ў іншай сферы, чаму не? Скажыце, калі ласка, мне вельмі цікава пра лекараў, Вольга. Якая у вас спецыяльнасць па лекарскай справе? У мяне ідзе як лекар агульнай практыцы. Вы скончылі ў Беларусі медінстытут, так? І скажыце, калі ласка, колькі вам, просто гэта такая агульная інфармацыя, яна цікавая шмат каму, таму што шмат лекараў з'ехала. Колькі вось менавіта вам спатрэбіцца часу, каб паўнавартасна працаваць у Польшы?
Тому що я ведаю інші історії, там 4 тисячі злотих, потім уже 9, ну, а потім ще там який там етап, і будь як повновартісний лікар отримувати, як польський лікар, зарплату. Ось у вас скільки гэты термін займе часу? Слухайте, ти спочатку, тут трохи другая система, то бок ти подаєш документи і просиш дозволу, каб ти мог тут працювати. Тобі Міністерство аховы здароўя можа даць пагадненне тым, што ну, калі ласка, ты можаш, напрыклад, працаваць 3 гады. Так, ты можаш быць памочнікам лекара, напрыклад, так, ці калі ў цябе там ну, вельмі добры досвед, ці ну, ўсё ж такі нет, памочнікам лекара. Всё, і табе даюць тэрмін у 3 гады, і ты ўвесь гэты час працуеш, напрацоўваеш, бо, ведаеце, ну, я насамрэч я была ў шоцы, бо я прыехала і такая думала, ну, уся ж медыцына на латыні, ну, што там такога, латыня яна аднолькавая, а вось і не, бо у Польшчы палякі перапісалі ўсю медыцыну на польскі язык. І я памятаю, была такая сесія, ну, то бок я таксама праходзіла курсы медыцынскага польскага, калі былі прафесара, і мы разглядалі такое захворванне, як трохднювка. І мы ніяк не маглі зразумець, якая этыялогія ў гэтага захворвання. Гэта вірусная. Ольга, вы разумееце, што мы выпадаем ввогуле ў іншую зараз вобласць? Давайте вяртацца, я зразумеў. Карацей, не менш за 3 гады вам трэба, каб неяк увайсці ў калію. Максім, я неспроста запытаўся пра валантэрства і пра заробак, таму што вы ведаеце, што амаль усе беларусы да гэтага вельмі ставяцца сур'ёзна. То бок ёсць такія людзі, которые кажуць, што мы валантэры, а на гэтым зарабляюць грошы. І потым, калі беларусы там даведваюцца, становіцца проста непрыемна. Таму трэба, каб людзі как бы ведалі. Я лічу гэта істотным момантам. Калі нехта прыкідваецца, што ён валантэр, а насамрэч гэта яго праца, гэта не валантэрства. Все, на гэтым як бы пытанне я закрываю. Так, ну што, сябры, што б у вас яшчэ такога запытаць актуальнага, покуль мы не перейдем на вашу акцию 25-го во Вроцлаве, куда я збираюсь ехать. И я хочу сказать широ, было бы файно снять про вас какой-нибудь позитивный сюжетик, потому что мы, я и Кабанов користаемся такой славой токсичных блогеров, которые там скандалять, там всех выводят на чистую воду. Мы хотим просто заработать пару нормальных, теплых, человечных, практичных рэчаў. Вось. І так, што у вас ёсць... Так, слухаю. Калі ласка, запрашаем у шэлтар. Адзінае, што адразу вас жадаю папярэдзіць, то бок, мы просім, каб публічна не афішыравалі адрас. Бо, самі разумееце, тут пытанне бяспекі людзей, якія тут жывуць, каб, то бок, менавіта вам мы напішам, але каб у публічнай прасторы... Мне пісаць не трэба, я хачу быць на умовах разам з усімі людзьмі, ніякіх мне там не трэба. Я прыеду там по секретным гэтым, момантам, типа там пароль, там хасло, и все, выходим, и там сустракаемся. И гэта. Слухайте, у вас есть, может, такая шиточка, где вы там лайфхаки? Я сегодня, знайшоў файныя лайфхаки, сябры, могу вам дать. Я думаю, что яны патрэбны, шмат каму. Вось, напрыклад, мне было б патрэбна. Карацей, всем вядома, што ў Польшы акуляры гэта не танная рэч, так? Акуляры, калі у тебя са зрокам. Карацей, я сегодня зайшоў у Росман, а там продаются окуляры. У меня-то окуляры есть, но там за 5 баксов, там, за 30 злотых, карацей, так? Тобто, коли ти ведаєш, накольки ушкоджені там твої очі, ти просто приходиш вот так, плюс 2, нормально, и просто покупаешь, так? Сергей, это дорого. Потому что в Актионе, по-моему, 7 злотых, а это даже меньше $2. Амиго, значит, у меня просто больше такие, как это, для новорышей лайфхак, кто має там пенензы. И слухайте, я еще зауважив, тут, карацей, у гэтым Росмане, так, продаются туалетные воды, якія ў звычайных гандлёвых цэнтрах каштуюць удвая больш. Карацей, то ли ім звозяць то, што павыдыхалася, то ли што, но тут бывае, калі ты вось карыстаешься тым
і гэта ёсць тут, то можна купіць у гэтым Росмане ў 2 разы і нават танней. Навошта купляць за $100, калі можна купіць за 40, правильно? Ну, Спонсор сегодняшнего стрима Росман, я правильно понимаю, Сергей? Не. Сергей, калі ласка, дасылайце ці Максиму, ці мне лайфхакі, я потым папросту размяшчу іх на сайце шэлтара ва Ўроцлаве, ну, бо гэта інфармацыя вельмі карысная. Так. Лайфхаки. Адчынім папросту, у нас ёсць рубрика навіны, а будзе яшчэ новая рубрика лайфхакі для Ну, я беларусаў. даже запишу, пригожа запишу, там придумаю пару шуток про турму, чтобы было весело всем, и нормально будет. Так, добре, что-то я еще хотел. Ну и конечно, им надо сразу всем сказать, чтобы яны брали, ставили аппликацию на телефон Бедронка, Little, там, и все, чтобы яны уже ходили там. Ось земняки учора были. У меня в магазине по 5 злотых, а у Бедронцы по 3. Есть розница? Конечно, есть. Ну, приемно. Так, ну что, добре, тогда давайте поразмовляем про концерт, який відбудеться во Вроцлаві 25 травня, так? У день выбораў у Координаційную раду у першы дзень. Ось. І распавядзіце, калі ласка, про гэты канцэрт і про тое, што там будзе і што будзе рабіцца для палітвязняў. Ну, это благотворительный концерт, который приурочен к Дню политического заключенного, вот, где будут наши вроцлавские какие-то исполнители, ну, в целом, вроцлавские, имею в виду белорусы, Вроцлав. И деньги, собранные на этом концерте, пойдут именно на нужды шелтера. Народу планируется много. Сейчас, я одну секундочку свой телефон возьму, я вам скажу, кто там будет выступать, я не знаю. Конечно, нам гэта цікава. Сейчас, одну там секундочку. Я ведаю, что там будет Помидоров. Да, будет Александр Помидоров. Так. А мне тут подсказывают не хмуриться в прямом эфире. Да хмурься, нормально, ты ж политвязень. Сколько каштуе уваход на концерт? Уваход вольный. Уваход вольный. Гэта важно. Яким чынам будуць збірацца грошы на патрэбы шэлтера, на патрэбы палітвязняў? Это будут и скарбонки, которые будут запечатаны. Это будет и QR-код, и рахунок, ну, то есть там будет несколько вариантов, и все будут рабочие. На самом деле тут главная цель показать, что мы есть во Вроцлаве, что белорусы есть во Вроцлаве, что шелтер есть во Вроцлаве. Напомнить белорусам и в целом там полякам, кто будет видеть, а концерт будет проходить в таком видном месте, напомнить, что в Беларуси есть политзаключенные, то есть вот нескольких зайцев, по сути, одним выстрелом мы и убьем. Где будет концерт? У якім месцы, чему вы не называете его? Так, это парк. Сейчас, одну секундочку. Сейчас. Я так разумею, что вы, Максим, за концерт не отказаны. За это есть специальный... Я не организатор. Да-да-да, я не организатор. Это я соорганизатор, вернее, там где-то так, принеси-подай. Потому что музыка это не мое. Скавроні парк. Скавроні парк во Вроцлаве. Да. Вроцлав цудоўны город. І я ось вельмі задаволены, што ў меня будзе нагода туды зганяць. Ось, паглядзець на гэты цудоўны гарадок. Ну і там, канешне, мы зробім нейкі такі, можа, стрым зладзім. Вось. Ну і хацелось бы, канешне, зняць такой кинцо. Фильм. Вось. Экшен обещаем. Экшен? Я люблю экшены. Так, ну я спадзяюся, что помимо авокадов и лимонов у лядоў не будет ива. Ладно, я жартую, конечно. Так, да, что касается, я вот тоже хотел предупредить, тоже, что касается благотворительного концерта, огромная просьба, там, ну, типа, это все-таки не пьянка, не попойще, не фестиваль, это благотворительный концерт. То есть, ну, да, чтобы там без алкоголя. Без алкоголя, да? Ну, так, а пойдешь, Серега, с кефиром. А потом, так нет, так я ж на праце, я ж ніколі не выпиваю, только после працы. Ну, а что мне сколько, я ж уже хронический Андрюха. Ты что?
Ну, я могу протриматься день до 11 вечера. Все сниму, и потом тын-тырын, все. Так, ну что, поважанные Так, сябры. і яшчэ Так, калі ласка. у кожным шэлтары ёсць правілы, ва Вроцлаве таксама, і гэта самае першае правіла бяспекі людзей, якія тут жывуць. Мы не ўжываем алкаголь зусім. Ну, то бок, няма ні піва, ні лёгкага алкаголя, ні моцнага алкаголя, а ніякага. Які у вас моцны рэжым у вас, які, да? У нас толькі гарбата і кава. Гарбата, не, кава, вода. Насамрэч я ведаю, гэта падтрымліваю, і я вам скажу, што вось я дакладна ведаю, што Максім 2,5 гады не ўжываў алкаголя ўвогуле ніякога. Я таксама. 2,5 года и даже более. А ты болей, а я 2,5. Я ровно Нет, 2,5. 2,5 я отсидел. Ну, так я ж кажу, я 2,5 быў за кратамі, і вось ровно 2,5 я не ўжываў. Добра. Я жадала толькі дадаць, потому што зараз праходзілі збор праектаў ад Беларусь Behave 2.0, і вось я таксама даслала праект наконт шэлтара. Ой, вельмі спадзяюся, што будзе станоўча разгледзець праект станоўча, бо там якраз прапісаны псіхолог для шэлтара, каб гэта былі офлайн заняткі, бо гэта вельмі важна. Онлайн гэта добра, але яшчэ лепш, калі псіхолог прыязджае офлайн, і там прапісаны не толькі індывідуальныя сесіі з псіхолагам, а таксама групавыя. Бо тут дастатковая колькасць палітвязняў, і насамрэч мы можам збірацца разам і абгаворваць гэтую праблему ПТСРаў і тое, што мы перажылі разам, каб нам трошкі было лягчэй з гэтым справіцца. Таксама там прадугледжаны яшчэ заняткі польскай мовы з прафесарам, з пані Эдітай, якая з'яўляецца і носьбітам польскай мовы, і яна таксама прафесар, які займаецца апалячваннем мігрантаў, скажем так. І трэці напрамак гэтага праекта, бо калі людзі прыязджаюць, зразумела, што яны збіраюць грошы на каўцыю, каб сысці на сваё жытло, і калі прапануеш якія-то сацыяльныя мерапрыемствы, схадзіць, напрыклад, у музей паглядзець, ці у тэатр, бо трэба пашыраць гэта кола знаёмых, і вельмі важна размаўляць і знаёміцца з палякамі таксама, каб хутчэй загаварыць па-польску. І таксама трэці напрамак там, каб выдзелілі грошы на вось такія паходы сацыяльныя для людзей, каб яны бачылі, у якім горадзе яны зараз жывуць, і каб у них не стаяло пытанне 50 злотых заплаціць за паход у тэатр, ці адкласці на з'ём жытла. А каб можна было сказаць: пайшлі, ўсё нармальна, мы заплацім, калі ласка, табе патрэбна зараз адпачнуць, паглядзець, не ведаю, спектакль, паход, шмат усялякіх ёсць ініцыятыў, тут вельмі шыкоўны ёсць японскі сад. Вось, то бок, пайшлі, грошы ёсць, сродкі ёсць, заплаціць, калі ласка, азнаёмся з горадам, у якім ты зараз будзеш жыць. І я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі станоўча разгледзець гэты праект, гэта было б шыкоўна, бо такая трайная дапамога, і псіхалагічная, і вывучэнне мовы, і таксама сацыялізацыя у польскае асяроддзе. Добра, сябры, дзякую вам за размову. Дзякую нашим гледачам, якія былі з намі увесь гэты час. Вось, і я магу сказаць, што да сустрэчы, я думаю, што 25-го мы ўжо убачымся вочы ў вочы, жывачком, у наўпроставым эфіры ва Вроцлаве, на канцэрце. Вось, і што-нибудь прикольнае там учудзім. Учудзім однозначно. Я тоже хотел поблагодарить всех зрителей, зрительниц. Я знаю, кто нас смотрит, нескольких человек. Им огромный привет, и вам спасибо большое. А вам дзякуй за то, што вы робіце і дапамагаеце нашым беларусам, якія трапілі ў цяжкія ўмовы, у цяжкія псіхалагічныя ўмовы.
неяк прыйсці ў сябе, адаптавацца. Так што дзякую вам за працу. Андрэй, Жыве. Дякую Да. всім, так, жыве Беларусь! жыве вечна. Жыве вечна. Слава Україні, нech жыве Польска.